Привітання всім! Мене звуть Матвей. Я веду свой блог під назвою «Открываем Беларусь». Мне подобається мой заняток, тому що він дає мені можливість по-новому відкривати для себе мою родину і розказувати об своїх відкриттях іншим. Дякуючи блогу, у мене є своя аудиторія, яка подорожничає зі мною по Білорусі. Сьогодні ми здійснимо подорожжя у меморіальний комплекс «Червоний берег». Об гэтым комплексі я впершыню почув на адзіным уроку памяти лёсу дзяцей вайны. Але лепш один раз убачыць, чым 100 раз пачуць. Таму мы ўсёй школай ездзілі на экскурсію ў Чырвоны бераг. Гэта мемарыяльны комплекс, прысвечаны дзецям ахвярам вайны. Скажите мне, что есть у любого народа дорожей за детей? Я думаю, что отказ на пытанне відавочны. У 1942 годзе у вёсцы Чырвоны бераг нацысты арганізавалі зборны пункт для дзяцей ва ўзросце ад 8 до 14 гадоў, асноўная задача якога правесці медыцынскі агляд, адабраць і размеркаваць дзяцей па канцлагерах, каб выкарыстоўваць іх кроў для пералівання параненым немцам. Кроў забіралася да апошняй кроплі. Вельмі цяжка перадаць эмоцыі, якія я перажываў падчас экскурсіі. Я адкрыў для сябе новыя гістарычныя факты трагічных падзей мінулага Беларусі. Цэнтр мемарыяла – плошча Сонца, адзін прамень якога чорны. Гэты прамень памяці праходзіць праз мёртвы клас. Што адчуваеш, калі сядзеш за мёртвай партай? Тут хочацца толькі маўчаць. Белыя ветразі папяровага карабліка, увасабленне нязбытных мар нашых аднагодкаў. Як цяжка чытаць іх імёны. Але вітражы за караблікам пасяляюць надзею, што гэты урок не будзе забыты і вайна больш не згубіць мары дзяцей. Давайте і мы хвіліну памаўчым, падумаем.